Конец-свет, Параска і падказка. Скажы, Параска, калі ласка, якую ты чытала казку? Параска думае: «Ой-ой, я ж не чытала ні адной». Хто шэпча ў класе: «Курка раба». Параска кажа: «Мурка жаба». Хто шэпча: «Журавель і чапля». Я помню, муравей і шабля. Скажы, Параска, калі ласка, якіх ты ведаеш звяроў? Тут чухнуў яе сусед Пятро, яму шапнулі: «Будь здоров». Параска, не дадаўшы слоў, сказала: «Ведаю кароў». Вось так цікава, звер, карова. Скажы нам, пражыць не можаш ані дня? Маўчыць Параска, цішыня. Глядзіць яна ва ўсе бакі, глядзіць на столь і на падлогу. Хто прыйдзе ёй на дапамогу? Знайшоўся жартаўнік такі і гучна прашаптаў: «Падказка». «Падказка!» — крыкнула Параска. «А я не ведаю, браткі, ці гэта быль, ці гэта казка».